Книга Экклезіаста, раздзел 11. Кідай свой хлеб на бягучую ваду, бо праз доўгі час знойдзеш яго. Давай частку 7 або нават 8, бо не ведаеш, якая бяда будзе на зямлі. Калі хмары будуць перапоўнены, то яны выльюць на зямлю дождж. А калі дрэва ўпадзе на поўдзень або на поўнач, то на якім месцы ўпадзе, там і ляжыць. Хто назірае за ветрам, той не сее, а хто глядзіць на хмары, не будзе збіраць. Як не ведаеш, якая дарога ветру і якім чынам фармуюцца косці ва ўлоне цяжарнай, так не ведаеш спраў Божых, які ёсць творца ўсяго. Раніцаю сей сваё зерне, і да вечара хай не спыніцца твая рука, бо не ведаеш, што лепш атрымаецца, адно ці другое, а можа аднолькава будуць добрымі. Салодкае святло, і прыемна вачам бачыць сонца. Калі многа гадоў пражыве чалавек і з усіх іх будзе цешыцца, то павінен памятаць пра цёмны час, бо будзе яго шмат. Усё, што прыйдзе, марнасць. Дык цешся, юнача, сваёй маладосці, і сэрца тваё хай будзе з дабром у днях юнацтва твайго, і хадзі па шляхах сэрца свайго і за позіркам вачэй тваіх. А ведай, што за ўсё гэта павядзе цябе Бог на суд. Дык прымі клопат сэрца свайго і ўхілі ліха ад цела свайго, бо дзяцінства і юнацтва марнае.